Всем привет! Привет. Дорога, хлопцы. Тяжко. Тяжело. Катя! Катя, Андрей! Катя, привітання! Привітання, Катя. Привітання. Як себе відчуваєш? Усё добра, нармальны стан, вялікі дзякуй. Вельмі добра прайшла дарога. Я хочу выказаць вялікую удзячнасць у першую чаргу прэзідэнту Дональду Трампу, спецпасланніку ЗША ў справах Беларусі, спадару Джону Колу, ягонай камандзе. Таксама вялікі сардэчны дзякуй літоўскаму боку, які прымаў нас, вельмі цёплы прыём. Стрыманая удзячнасць беларускаму боку за тое, што гэта стала магчыма. І я спадзяюся, што працягнецца вызваленне людзей, працягнецца гэты працэс, працягнуцца перамовы, якія дазваляюць людзям выходзіць на волю. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Я прыкладу ўсе намаганні, і ўсё, што ад мяне залежыць, я для гэтага зраблю. Ігар павінны быць на волі. Вялікі дзякуй усім, хто меў дачыненне да сённяшняга вызвалення. Я цяжкасцю стрымліваю свае эмоцыі, але вельмі шчаслівая вас бачыць. Дзякуй. Перадаем прывітанне ад усіх Белсата, усіх наших журналістаў. Прывітайся з імі, з нашымі калегамі і нашымі гледачамі. Вітаю усіх гледачоў Белсату, вітаю таксама усіх калегаў журналістаў, якія чакалі нас на волі. Я спадзяюся, што не расчарую, не падвяду вас і не расчарую вас. Катя, тут няма расчаравання, мы вельмі радыя вас усіх бачыць. Гэта вялікая... Я трошки згубіла свае кампетэнцыі, навыкі журналісцкія. Столькі камер, столькі софітаў, мікрафон. Вельмі эмацыйны момант для мяне сёння. Я хочу нагадаць таксама пра тое, што больш за 100 жанчын застаюцца ў калоніі жаночай і ў ізалятарах па ўсёй краіне, таксама некалькі сотняў жанчын. Вельмі цешуся за тых, хто сёння выйшаў на волю, але я думаю, што абсалютна ўсе гэтыя жанчыны мусяць быць вызваленыя. Катя, як ваш дзень прайшоў сёння, калі вас вывезлі з калоніі? Я трошки пазней буду гатовая пра гэта распавесці. Дзень прайшоў нармальна, транспарціроўка прайшла таксама нармальна, усё было дастаткова спакойна. Ну і я чакала проста сустрэчы з вамі ўсімі, цяпер трошки хвалююся. Наступным часам трошки больш разгорнута буду гатовая пра гэта пагаварыць. Пра што найбольш марыш на свабодзе? Пра тое, каб абняць мужа і пабачыць яго на волі. Гэта мэта нумар 1 у маім жыцці сёння. Про мужа какую-нибудь информацию? Сколько времени? Хацелася б даведацца больш. Колькі трываў ваш шлях з калоніі, вось менавіта сюды, Катя? Я буду гатовая трошки пазней пра гэта распавесці. Цяпер мне трэба трошки часу і проста хочацца абняць калег. Я разумею, што яны працуюць, але зараз я зраблю вось так. Гэта адзін з самых шчаслівых момантаў у нашым жыцці. Катя, мы вельмі радыя цябе бачыць на волі. Передаем вітанне ад твоих близких таксама. І все наши коллеги. Іра Слаўнікава просила тебе обнять таксама. Сёння была ў эфіры. Мы все вельмі цябе чакалі і вельмі рады, што ты ўрэшце з намі. І все наши коллеги, і вся твоя сям'я. І гэта неверагодна важны дзень для нас усіх. І мы уже тебе нікуды не адпусцім. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз велізарны дзякуй. Для мяне гэта вельмі важны момант майго жыцця. І я спадзяюся, ведаеце, што вось мы вельмі хутка, неўзабаве будзем так стаяць і сустракаць Ігара. Абсалютна, і для гэтага зробім все, што можна. Гэта найлепшы чалавек свайго часу, найлепшы калега, гэта выбітны журналіст беларускі, гэта таленавіты аўтар, гэта проста сумленны, шчыры, крыштальна сумленны чалавек. Для мяне гэта проста ідэал. І, Ігор, ты будзеш вольны, я зраблю для гэтага абсалютна ўсё. Ігор змагаўся за цябе, калі ты была за кратамі, рабіў усё, што магчыма, і фактычна за гэта яго таксама пакаралі. Я гэта ведаю, менавіта таму я так і сёння і кажу. Я гэту эстафету прыймаю і спадзяюся, што проста не так надоўга, як ён мяне быў вымушаны чакаць. Але я буду столькі, колькі патрэбна чакаць, але я буду казаць пра неабходнасць ягонага вызвалення проста штодня.
Дякую вялікі нашим польскім, літоўскім і амерыканскім партнёрам, якія дамагліся гэтага вызвалення. І мы ведаем, што вызваленне Ігара гэта таксама адзін з прыярытэтаў. Так, гэта прыярытэт. Яшчэ раз вялікі дзякуй за такі цёплы прыём. Мне гэта вельмі кранальна, вельмі цёплы такі момант. І я думаю, што мы пагаворым найбліжэйшым часе больш падрабязна на гэту тэму. Можаш яшчэ штосьці расказаць, што гатовае зараз? Трошачкі пазней. Дайце мне абняць калег. Так, Конечно, калі ласка. давай. Пад калегамі я маю на ўвазе. Вось, глядзіце, наш аператор. Давай. Привет, Саша.